юрыстаў, звязаная з даволі вузкай, але вельмі важнай складанай тэмай легалізацыі беларусаў у еўрапейскім звязе. Думаю, што тут крыху пашырым свае пытанні і веды. Сустрэча літаральна праз пару хвілін стартуе. Добрый дзень усім, хто до нас уже добраўся. Дзякуй, што прыйшлі. Яшчэ дзякуй усім, хто до нас яшчэ дабярэцца. Перад намі наступная дыскусія. І будзе она прысвечана пытанням легалізацыі. Легалізацыі беларусаў, праблемаў легалізацыі. Перад намі выступіць Божечки. Перед нами выступить Ганна Мацеевская, адвокатка, юристка Центра белорусской солидарности. И неўзабаве таксама... Не з Центра белорусской солидарности, партизанка, юрист ВКБ Lawyers. Так, дякую, нічого страшного. А таксама неўзабаве долучится таксама адвокатка и юристка Мария Колесова-Гудзіліна. І, ну так, адразу, калі што у вас будуць нейкія пытанні, вы можете падымаць руку, умоўна, я адрэагую. І так, пачнем, напэўна, з таго, што папросім агулам расказаць пра як выглядае беларуская легалізацыя зараз, якія ёсць праблемы. І, можа быць, адразу таксама захапіць вось той самы такі слынны, нядаўна вядомы кейс рэжысёра Андрэя Гнета. Вось, вам слово. Дзякуй вялікі. Ганна Мацеевская, так як ужо было распаведзена, моя калежанка Марія Колесова-Гудзіліна далучыцца праз менавіта плюс-менш 10 хвілінаў, з якой мы разам насамрэч вядзем кейс, які тычыцца нашага суайчынніка Андрэя Гнёта, які ўжо больш за 8 месяцаў знаходзіцца ў Сербіі, з якіх больш ніж 7 ён знаходзіўся пад арыштам. Цяпер ён знаходзіцца пад хатнім арыштам і, канешне, гэта выклік. Гэта выклік для беларускай супольнасці за мяжой, што з гэтым рабіць і як увогуле не трапіць у пастку. Калі нас глядзіць Андрэй, то яму вітаначкі, канешне, заўжды рады яго і бачыць, і высылаць яму вельмі цёплыя прывітанні і, канешне, заўжды яму шмат моцый, вельмі рады яго таксама падтрымліваць. Што тычыцца беларусаў за мяжой, Андрэй, можа, быў такім адным з першых кейсаў, і гэта заўжды такая праблема таго, што хтосьці заўжды становіцца гэтым першым выпадкам. І Андрэй не ведаў аб тым, што насамрэч яго справа была у Інтэрполі, таму калі ён прызямліўся ў аэрапарту Сербіі, то яго затрымалі, і, на жаль, ён правёў, паверце мне, у складаных умовах больш за 7 месяцаў. Тое, што ввогуле сярод нас, як юрыстаў, таксама праваабаронцаў, гэта не будзе ніякіх пытанняў, што, канешне ж, запыт Андрэя, ён тычыцца выключна палітычных матываў. То бишь, тут няма ніякіх сумнёваў, гэта созба, і гэта
ініцыятыва, пры якой мы можам казаць, што у выпадку затрымання ў Беларусі на 100% Андрэй бы трапіў бы у зняволенне, у беларускую турму і напэўна на шмат год з цяжкімі умовамі і з вялікай доляй правдападабенства таксама таго, што гэта маглі бы быць стасаваныя супраць яго таксама пыткі. Тое, што з'яўляецца выклікам, насамрэч, гэта тое, што, канешне ж, запыты, яны трапляюць да Інтэрполу, а яшчэ вельмі цяжка вытлумачыць краінам, якія знаходзяцца далёка ад Беларусі, Сербія не знаходзіцца менавіта блізка Беларусі. Тое, што вельмі часта забываецца, таксама тое, што Сербія не з'яўляецца краінай еўразвязу. Таму таксама гэта яшчэ дадатковы выклік. Ну і выпадку Андрэя кваліфікацыя яго крымінальнага кейсу гэта па-расейску уклонение ад неуплаты налогаў. Так? І вельмі складана вытлумачыць сербскаму боку, чаму такая на першы пункт гледжання эканамічны тып преступлення, так? Чаму ён насамрэч з'яўляецца палітычна матываваным. З размоў з сербскімі адвакатамі гэта вынікала, што менавіта гэта было найвялікшай перашкодай, таму што калі б, канешне, для сербаў было б зразумела, што гэта палітычны пераслед, то, канешне, для гэтага ёсць міжнародныя механізмы, якія могуць менавіта з пункту гледжання таксама канвенцыі аб экстрадыцыі даюць магчымасць не выдаваць чалавека, калі ёсць нейкае праўдападабенства таго, што гэта можа быць менавіта палітычна матываваны кейс. Но але ў дадзеным выпадку сербам цяжка гэта зразумець, і такая таксама была тлумачэнне сербскага боку, сербскіх калег-адвакатаў, якія працуюць таксама па гэтым кейсе. Другая рэч, што Верхоўны суд, гэта суд першай інстанцыі у выпадку Андрэя Гнёта, ён вырашыў, што, ведаеце, яны кажуць, што гэта суд першай інстанцыі, я таксама разумею, што вельмі часта суды першай інстанцыі баяцца выдаваць даволі крэатыўнае рашэнне, так, яны чакаюць рашэнне вышэйшай інстанцыі. Моя сяброўка далучаецца, Марыя, так. Вось тут, калі ласка. Так. Вось, таму вітаем. Чакаем. Тэхнічная паўза. Так. Карацей, калегі з Сербіі указалі на два моманты. Першае, што гэта, канешне, эканамічны састаў з іх пункту гледжання, а другі, што, канешне, суды першай інстанцыі часам баяцца таксама выдаваць, і такія больш адважныя рашэнні. Ну і, канешне, канчатковае рашэнне тут заўжды ў Сербіі за міністрам справядлівасці, юстыцыі, так, таму нават у выпадку супярэчных рашэнняў альбо такіх ж самых рашэнняў канчатковае рашэнне прымае міністр. Міністрка ў дадзеным выпадку, так, дакладна, бо гэта жанчына. Вось, таму кейс Андрэя ў гэтай сітуацыі насамрэч мог быць кожны з беларусаў. Тым не менш, мушу сказаць, і я пра гэта ўжо часам, нават не рэдка, а часта кажу, што не гледзячы на гэта, і нават кажучы ўжо, як мне кажацца, ўжо можна казаць як хаштэг Андрэй Гнёт, усё роўна ёсць шмат беларусаў, якія хочуць ездзіць да вельмі, юрыдычна кажучы, экзатычных краінаў, то бишь там, дзе ёсць выпадкі сур'ёзныя парушэння правоў чалавека, дзе мы не можам казаць о прынцыпе захавання rule of law, так, і тым не менш нават у тую ж Сербію вельмі часта збіраюцца беларусы. Таму, канешне, мяркую, што магу казаць за нас дваіх, наша прадасцярога, канешне, каб усё ж такі беларусы перш да таго, асабліва калі у вас, канешне, маецца нейкі патэнцыйны пераслед, канешне, каб яны звярталіся па кансультацыю да юрыстаў, можна звяртацца да беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека, можна пісаць напрамую Марыі, мне, так, і напэўна, не заставім вас без дапамогі, лепш прааналізаваць усялякія рызыкі да таго, як вы выязджаеце. Бяспечна можна казаць пра краіны еўразвязу, канешне, пра Злучаныя Штаты Амерыкі, Канаду,
Англію таксама, так? Але тым не менш, што тычыцца іншых краінаў, то гэта ўсё роўна мусіцца быць вырашальна кейс бай кейс, як мы гэта кажам. Вось, таму што тычыцца Андрэя, мы ўжо склалі першую скаргу ў ЕСПЧ. Яна, канешне, была датэрміновай, так, бо мы мусім зачакаць на канец другой інстанцыі. Тым не менш, мы ўказваем на тое, што у выпадку Сербіі такая экстрадыцыя можа быць здзейснена нават у некалькі гадзінаў. Таму трэба ўсё ж такі адпаведнае пісьма скіроўваць да ЕСПЧ заўчасу, каб гэта проста не было збыт позна. У выпадку Сербіі магу сказаць, што з усіх кейсаў, якія тычыліся экстрадыцыі, ідзе было разгляданне па 39-му прынцыпу справы, то бишь interim measures, так, то як гэта па-беларуску ці па-расійску? Параграф, так, але тымчасовыя меры, так? Так, тымчасовыя меры, то Сербія яшчэ не выканала ніводнага рашэння ЕСПЧ. То бишь мы зноўку ж вяртаемся да таго, што міжнародныя механізмы могуць існаваць у тэорыі, але іх выкананне ў практыцы гэта яшчэ асобная гісторыя. Вось, таму можа яшчэ Марыі дам мікрафон, каб таксама ты нешта дадала па гэтай тэме. Я не ведаю, што ты казала на самом пачатку, тому што я рассуждала пра бігус і тюрьмы беларускія. Прабачце за спазненне. Ведаеце, што тут трэба также сказаць, што у кейсе Андрэя Гнёта гэта ўжо зараз інфа, якую ён таксама апублічыў, што Інтэрпол яго ўжо не шукае. Вось. Яго выключылі са спісу Інтэрполе, а сербская дзяржава нічога не робіць. Вось цікавы такой кейс. І таксама трэба яшчэ сказаць, калі вам, мы будзем чакаць ад вас пытанняў, канешне, але калі вы насамрэч жывеце ў еўразвязе і у вас будуць нейкія праблемы з Інтэрполам, хутчэй за ўсё вас затрымаюць у любой краіне еўразвязу, і вы павінны будзеце растлумачыць, што вам небяспечна, што гэта палітычны пераслед і гэтак далей. У вас павінны быць дакументы, якія там пацвярджаюць гэта, там міжнародная ахова. У Літве, напрыклад, гэта гуманітарны ВНЖ і гэтак далей. Но такое магчыма. То есть, калі вы лічыце, што вы з'ехалі у такую класную Польшчу і вам нічога не пагражае, прабачце, калі ласка, але гэта не так. Таму што калі вы пападзеце ў спісак у Інтэрполе, то будзе там праблемкі. Але мы ведаем, як з гэтым дапамагчы. Вось. Была магчымасць спытаць аб этом у нас бесплатна. Ніхто пра гэта не спытаў. Не, я шучу, конечно, спыталіся. Добра. Вось у Ганны спыталіся, у меня нет. Карацей, можна да нас пісаць, калі ласка, з гэтымі запытамі, што наконт Інтэрполу, наконт легалізацыі і гэтак далей. А зараз мы павінны даць магчымасць задаць пытанне. Добрый день. Добрый. Мне дали политическое убежище. Уточняйте страну. В Чехии. Поздравляю. Да, это редко бывает. У меня вопрос после истории с Би-2. Можно ли ехать отдыхать на Филиппины или в Таиланд? Потому что жопой не хочется рисковать. У нас прямая трансляция. Нельзя ругаться? Хорошо. Спасибо, что ты мне сказала об этом. Очень вовремя. Значит так, отвечу вам коротко. Нет, не стоит этого делать, потому что Беларусь вступила в... Теперь это член ШОС, и эти страны также являются по-белорусски небяспечными для жыцця
для паездак і гэтак далей. Але Таіланд, ну, то есть гэта Індыя, напрыклад, і некаторыя статус маюць назіральніка і гэтак далей. Але з некаторымі, напрыклад, з Таіландам у нас ёсць асабістая дамова ў Беларусі з Таіландам. І таму, калі ёсць мэта вас затрымаць, то есть тут пытанне мэты. Так, гэта можа быць небяспечна. Но ШОС тут ни при чем. Ну, подождите, там ёсць у ШОСе, калі вы паглядзіце гэтых 22 дакументы, так... ШОС недавно вступил туда. Нет, чакайце, калі ласка. Беларусь была назіральнікам з мінулага года афіцыйна, і ў ШОСе ёсць антытэрарыстычныя дзеянні і таксама супрацоўніцтва супраць крымінальных так, это по крымінальным справам. Таму будзе адзіная база сярод краін ШОСа. Понимаю, но Таиланд не входит в ШОС. Я адказала, што Таиланд мае асабістую дамову, Беларусь і Таиланд мае дамову. Все тогда. Калі ласка. Паедьце, напрыклад... У Японію. Я хотела сказаць в Гданьск. Калі ласка, пытанне. Ну, Японія яшчэ выглядае плюс-менш з азіятычных краінаў. Так. Але, напрыклад, Індыя гэта вельмі такі цікавы прыклад, таму што ведаю, што шмат беларусаў, вось пра гэта хацела сказаць, што шмат беларусаў з міжнароднай аховай у Польшчы едзе ў Індыю, ведаеце, там намаста і ўсе гэтыя рэчы, йога і там men's health і так далее, і так mental, так. Але, вось што важна, Індыя ў ШОСе, але Індыя таксама не з'яўляецца стороной канвенцыі па правам бежанцаў жэнеўскай, так, і таму як бы Індыя яшчэ таксама не абавязана рэспектаваць увогуле міжнародную ахову. Таму як бы вось Індыя цікавая краіна з пункту гледжання турызму, не шмат мы пра яе ведаем, пра некаторыя там дрэнныя выпадкі, так, якія тычацца беларусаў, але вось хацела звярнуць увагу, таму што часта яе абіраюць, а гэта насамрэч можа быць патэнцыйнай пасткай, і вельмі не хацелася б мець паўтора такіх кейсаў, як у выпадку Андрэя, толькі ўжо ў Індыі. Ну і таксама Венгрыя, напрыклад, быў такі кейс, калі беларуса затрымалі, у яго былі дакументы, яго затрымалі ў Венгрыі і пратрымалі 8 месяцаў, каб разабрацца. Так што там у тебя за абарона? Ну вось, калі ласка, краіна Еўразвязу. Венгрыя, так. Ну, але у Венгрыі таксама ёсць пытанне па выкананню рашэнняў ЕСПЧ, таму як бы таксама трэба памятаць пра тое, што перш за ўсё бяспека, таму две рэчы. Гэта куды вы направляецеся, і другая рэч, што ў вас здарылася ў Беларусі. Таму гэтыя два чыннікі мусяць быць аналізаваны ў кожным выпадку. Ці ёсць ще пытанне? Тады пытанне ад мяне, пакуль аўдыторыя думае, якія класічныя памылкі і праблемы маюць беларусы у выпадку легалізацыі? Добра. Можа я... Ну добра, окей, давайте з Літвы пачнем. Просто уезжайте в Польшу. Вельмі добрая рэкамендацыя. Тое, што тычыцца, хіба што пачну з Польшчы. Шкада, што вельмі доўга часам беларусы, якім насамрэч пагражае небяспека ў Беларусі, не карыстаюцца вельмі добрым механізмам менавіта міжнароднай аховы у Польшчы, таму што яна насамрэч забяспечвае две рэчы. І вельмі часта яе блытаюць з гуманітарным ВНЖ, кажучы пра тое, што так званым гуманітарным ВНЖ, бо ён не мае такую назву афіцыйную ў польскіх дакументах, але гэта ВНЖ, які даецца тым, хто мае гуманітарную візу і хто з'яўляецца грамадзянінамі Беларусі. Ну, перш за ўсё, гэта шырэйшыя правы і права таксама адчыняць ІП. Гэта таксама у выпадку статуса бежанца, хачу падкрэсліць, права да змены імя і прозвішча. Гэта калі так, уцекача, так, калі кагосьці гэта інтарэсуе у мэтах бяспекі. І шмат іншых як бы дадатковых плюсаў. Але другая рэч, гэта вось, таму што мы сёння казалі таксама пра менавіта пра Інтэрпол, гэта яшчэ дадатковы дакумент, які афіцыйна сцверджвае
палітычны пераслед. У вас заўжды на руках ёсць такі дакумент. Ну вось, напрыклад, я не магу атрымаць такі дакумент, не гледзячы ўжо на 3, наколькі мне вядома, крыміналкі, у тым ліку захоп улады, дзякуй. Але, напрыклад, я не магу, таму што я з'яўляюся грамадзянкай Польшчы. Таму вельмі раю тым, хто асабліва думае пра так званы фаст-трак, хто мае польскія карані, карту паляка, так, і атрымоўвае пастаянны від на жыхарства, нішто не замінае зааплікаваць на міжнародную абарону, получыць яшчэ дадатковы афіцыйны дакумент, якім у выпадку якога-небудзь затрымання можна заўжды карыстацца як ваша дадатковае пацверджанне таго ад іншай краіны, не з Беларусі, а менавіта з дэмакратычнай краіны, Рэпублікі Польшчы, аб тым, што вам пагражае пераслед. Гэта дадатковы пункт. Што тычыцца, можа, тут таксама такога крышачку інсайда, бо 26 чэрвеня была сустрэча рабочая ў Міністэрстве ўнутраных дзел, у якім я прымала таксама ўдзел. І з інфармацыі польскага боку яшчэ няма гатоўнасці адказаць на пытанне, ці гуманітарны ВНЖ будзе падоўжвацца. Бо на сённяшні момант інструмент выглядае такім чынам, што у вас ёсць гуманітарная віза, вы можете зааплікаваць на гуманітарны ВНЖ, але няма яшчэ працэдуры, пры якім, маючы гуманітарны ВНЖ, можна другі раз, бо ён выдаецца на 3 гады, зааплікаваць яшчэ раз на гуманітарны ВНЖ. Ну і сённяшняе становішча пакуль што польскага боку як інсайт, такі, што яны яшчэ не маюць адказу, але было пазначана, што сам інструмент быў уведзены для таго, каб даць беларусам час вырашыць, ці яны хочуць ў гэтай краіне, у дадзеным выпадку Польшча, заснавацца на эканамічных падставах, напрыклад, працаўнічыя, бізнесовыя, іншыя падставы, альбо студэнцкія таксама, альбо ісці шляхам міжнароднай абароны. Калі з гэтага пункту гледжання глядзець, то ёсць шанец, што гуманітарны ВНЖ не будзе працягнуты, так? Гэта пазначае, што раней ці пазней усё роўна трэба будзе вырашаць, ці карыстацца інструментам міжнароднай аховы. На сённяшні момант працэнтаж настолькі вялік у выпадку міжнароднай аховы, што, канешне, я не бачу ніякіх прычын, каб не разглядаць гэты інструмент, тым больш, што ён мае вельмі шмат, так як казала, дадатковых плюсаў у параўнанні да эканамічных падставаў, як, напрыклад, працаўнічы ці бізнесовы ці студэнцкі ВНЖ. Вось. Тое, што тычыцца хіба што такіх памылак тыповых, часам людзі забываюць пра тое, што можна, напрыклад, што тычыцца эканамічных ВНЖ, што можна падаць, напрыклад, заяву поштай альбо ў канцылярыі, напрыклад, дадзенага органа і чакаюць на даты ў электроннай сістэме, якія не заўжды можна спаймаць. Так, гэта таксама ўплывае на час разгляду справы, але дае дадатковую гарантыю аб тым, што у дадзеным выпадку будзе ўсё ж такі разглядзена справа, яна пададзена на час, калі гэта высылаецца асабліва заказным пісьмом, ліст полецоны, і у вас застаецца на руках таксама пацверджанне. Вось, важна памятаць аб тым, што такую заяву трэба на эканамічны тып ВНЖ трэба падаць максімум да астатняга дня легальнага прабывання ў Польшчы. Калі ўжо у вас нелегальнае прабыванне, адзінае, што застаецца, гэта менавіта міжнародная ахова. Так, добра. Ладно, про Литву без шуточек. Слухайте, у Литве ёсць так, што статус уцікача зараз увогуле вельмі рэдка выдаюць, і таму што першая памылка, што не рыхтуюцца кейсы, просто берут нейкіе пісьмо ад одной организации, которой руководит Ольга Карыч. Вот. І гэта не падстава, каб атрымаць статус уцікача. Гэта так і ёсць. І зараз так шмат беларусаў пашлі па гэтаму шляху, атрымалі адказ, чакалі год альбо больш, атрымалі адказ, але ёсць нармальны трэк. Зараз гэта ВНЖ, гуманітарны ВНЖ. Гэта не той, які ў Польшчы. Гэта нармальны гуманітарны ВНЖ, з якім вы маеце права працаваць, мець ІП і гэтак далей. Чамусьці пра гэта забываюць. Я не ведаю, як так здарылася. Лепш удакладніць
Таксама ёсць тыя, хто сапорціць беларусаў шмат гадоў у Літве, гэта Freedom House. Яны дапамагаюць усім беларусам не толькі з 2020 года, а нашмат раней, і дапамагаюць з легалізацыі, з гэтымі пытаннямі. Так. І каб не было такой сітуацыі, як сёння я чула, калі жанчына падала на статус уцекача, ёй адмовілі, яна абскарджвае, ёй адмовілі ў апеляцыі, і наступным крокам яна мусіць з'ехаць з Літвы, а з 1 ліпеня сітуацыя такая, што калі яна мусіць з'ехаць з Літвы, раней, калі ты абскарджваў, ты мог заставацца у Літве, пакуль у цябе ідуць суды. А зараз, з 1 ліпеня гэтага года, пасля як прынялі рашэнне, што ў цябе анулюецца там ВНЖ, тебе есть отказ по статусу утекача, ты мусіць з'ехаць адразу з Літвы. Так, гэта, такую сітуацыю создают насамрэч самі беларусы, якія не слухаюць праваабаронцаў, а ідуць по гэтаму шляху, то есть усе тыя, у якіх няма падстаў, яны гэтыя дакументы падаюць, і гэта, увогуле на гэта глядзець вельмі грустненька, сумненька. І адзінае, што я магу параіць, калі вы ў Літве, калі ласка, звярніцеся да сапраўдных праваабаронцаў, а не да, прасці Господі, запішыце это на трансляцыю, але я скажу не да Ольгі Карач. Дзякуй вялікі. Я яшчэ, можа, толькі дадам, бо ты мне таксама на мысль такую навяла, што памятаеце, бо недавно быў у Польшчы таксама кейс звязаны з так званай дэпартацыяй беларуса, можа, вы чулі, так? І таксама трэба памятаць, што ёсць абставіны, пры якіх міжнародная абарона таксама, нават у Польшчы, якая з'яўляецца ўсё ж такі вельмі прыяцельскай краінай для беларусаў, можа быць анулявана. І гэта менавіта прычына нацбяспекі. Мы вельмі добра ведаем, што гэтыя прычыны крышачку інакш падыходзяць да іх практыцы ў Польшчы, ніж у Літве. Тым не менш, хачу распавесці пра тое, што выпадкі, якія звязаныя менавіта з перавозкай мігрантаў, так, гэта не транспартныя перавозкі, каб усе разумелі, перавозкі асобаў так званыя, так. Гэта канкрэтныя артыкулы крымінальнага кодексу, і гэта рэальныя ў светле практыкі парушэння нацыянальнай бяспекі ў Польшчы. Таму мы ведаем пра такія выпадкі, але таксама хачу нагадаць, што нават калі б у вас было выдадзена так званае рашэнне аб абавязку пакінуць Польшчу, то бишь забавянзанне да павроту, у вас заўжды ёсць права падаць заяву на так званы побыт з взглядаў гуманітарных. Калі ласка, не блытайце яго з так званым гуманітарным ВНЖ для беларусаў, якія маюць гуманітарную візу, гэта іншыя рэчы, альбо з взгляду толераваны, побыт толераваны. І гэта тыя выпадкі, калі так, было парушэнне, так, вы абавязаны пакінуць Польшчу, але ёсць такія прычыны, па якіх вас нельга, умоўна кажучы, выдаць у Беларусь, бо, напрыклад, там ёсць рызыка тартур, парушэння правоў чалавека і так далей. Гэта можа не такі добры статус, як міжнародная ахова, тым не менш ён дае вам права застацца ў Польшчы. Вось, таму гэта адно з такіх лайфхакаў, каб пра іх ведаць. І, канешне, калі вы ўжо, ведаеце, знаходзіцеся па другой старонцы граніцы, гэта ўжо цяжэй лабаваць, ніж калі вы пра гэта падаеце ўнёсак яшчэ ў краіне. Я просто хочу сказать, что мы сильно много кажем. Трэба даць людям магчымасць запытаць. І я бачу, что два чалавека на другім рядзе хотят что-то спытаць. Вось гэта і прыгожы хлопчык і дзяўчынка, да. Да. Всем здравствуйте. У меня есть небольшой вопрос. Ситуация из жизни. Для того, чтобы получить международную защиту в Польше, нужно обратиться сначала в пограничную службу. Да? Она есть в городах. Нужно прийти в городах, и если делаешь физически, нужно делать физически, ты должен стоять какую-то очередь. И есть много ситуаций. У меня знакомого была такая ситуация, что он просто не мог физически пройти и подать это заявление, потому что он не мог достоять свою очередь, пока он не пришел начинать стоять эту очередь в 11 вечера предыдущего дня, всю ночь, ждав открытия. И потом выяснилось, что
места в этой очереди продаются, и их нужно покупать. Поэтому, как бы, что в этом случае делать, как в этом случае защитить свои права такому потенциальному кандидату на получение международной защиты, чтобы не стоять ночами, кого вызвать, к кому обратиться. Потому что, то есть, по сути, ему не дают физически зайти, потому что стоят какие-то большие люди, что вот мы занимали, перед нами 20 человек, и сутками люди не могут пройти. Что вы посоветуете? Дайте угадаю. Варшава? Варшава. Да, в Варшаве на сегодняшний момент у нас ёсць сцэны з гадоў 90-х плюс-менш, магу сказаць, таму што насамрэч ёсць вельмі дрэнныя практыкі так званых пасярэднікаў, і тут таксама хачу скарыстацца момантам, каб сказаць: калі ласка, карыстайцеся дапамогай созданых для гэтага менавіта фондаў, каб аплікаваць на міжнародную абарону, вам не патрэбны ніякія пасрэднікі, гэта не складаная працэдура, таму як бы тое, што цяпер ужо такія практыкі з'явіліся, таксама часткова з'яўляецца як бы эфектам таго, што людзі звяртаюцца па такую дапамогу адплатна і баяцца самі весці такія справы. Тым не менш, вяртаючыся да пытання, ёсць рашэнне, якое таксама я хацела б, каб вы ведалі, і падзялюся таксама лайфхакам. Так, тое, што пры першым звароце можа быць вялікая як бы калейка, гэта нармалёва, як у кожнай справе. Тым не менш, калі вы звяртаецеся, вы знаходзіцеся ў пагранічнай службе, вы заўжды маеце права падаць так званую дэкларацыю зложення внёску о охороны міжнародову. То бишь дэкларацыя таго, што вы збіраецеся падаць заяву на міжнародную ахову. Сэнс у тым, што найчасцей, пакуль вы прыходзіце самой раніцы, ніхто, канешне, гэтыя дэкларацыі не збірае, таму што патэнцыйна ўсе яшчэ могуць трапіць на візіт да пагранічнай службы. Але на канец працоўнага дня, калі ўжо пагранічная служба ведае, што ўжо астатнія асобы, выходзіць найчасцей камендант альбо адна з галоўных асобаў, і як бы і тады гэта і ёсць той момант, калі можна падаць гэтую дэкларацыю. І я вельмі раю найчасцей тое, калі я чую пра гэтыя выпадкі, што хтосьці 5 разоў прабаваў дагрукацца да пагранічнай службы, 5 разоў прыязджаў, і ўсё ж такі не ўдалося падаць заяву. Гэта выпадкі, калі людзі не дачакаліся альбо самі не сказали, калі ім ужо афіцыйна сказалі, што сёння мы вас не прымем, яны не паведалі мне пра то, што яны хацелі падаць гэтую дэкларацыю. Калі вы звяртаецеся і кажаце, мне патрэбна дэкларацыя звужэння внёску, орган пагранічнай службы павінен вам вызначыць тэрмін, і гэты тэрмін найчасцей будзе такі, каб вы яшчэ паспелі да канца свайго легальнага прабывання у Польшчы падаць гэтую заяву. На сённяшні дзень калейка, прынамсі ў Варшаве, складае каля месяца паўтары. І яшчэ хачу распавесці асобны трэк для тых, хто мае, напрыклад, праблемы са здароўем, альбо нашыя цудоўныя людзі, якія ўжо ў такім больш зрэлым узросце, сталым так узросце, для іх ёсць магчымасць легальная падачы такой дэкларацыі менавіта праз пошту, можна нават праз электронны ЭПУАП падаць, то бишь профіль зауфаны, падаць такую заяву, і пагранічная служба вызначыць вам індывідуальны тэрмін, і калі гэта здравотныя прычыны, таксама павінна вас падаць як бы ў гэты прыярытэт калейкі. Таму як бы дзякуй за пытанне вельмі актуальна, асабліва ў Варшаве. Таму памятайце пра гэтыя магчымасці. Калі ласка, не плаціце гэтыя грошы нейкім пасрэднікам, якія нават не з'яўляюцца найчасцей юрыстамі, польскімі прынамсі, і таму як бы ў гэтым няма ніякага сэнсу. Паверце мне, ёсць шмат ідэяў, як гэтыя грошы можна лепш патраціць, як што мы можам вам таксама пра гэта распавесці. Тым не менш. Так, дэкларацыя звужэння внёску, і калі ласка, не вядзіцеся на гэтыя, менавіта на гэтыя практыкі, неучцівыя таксама практыкі. Появилась идея.
Но помимо того, что можно задонатить партизанке, можно также задонатить, вот, например, чтобы артисты так само могли робить свои справы, там, творить. Вот папе Бо задонатьте, коли ласка. Вот они всяким этим платите. Так? Наступное питание, коли ласка. Что, нема ніводного? Хотіла запитати, як довго зараз розглядаються заяви на міжнародну ахову, наприклад, послані були заказні пошти ось у красовіку. Раніше, здається, 3 місяці на це йшло, а зараз не ведаю. Тое, што тычыцца Польшчы, так, сапраўды яшчэ у 23 годзе на пачатку асабліва былі выпадкі, калі нават 3, нават 2,5 месяцы разглядаліся справы. Цяпер мы бачым вялікае заінтарэсаванне больш з пункту гледжання арганізацыйнага, таксама грамадзян Украіны. Бачу, што больш людзей заяўнікоў, таксама беларусаў, бо, канешне, мы ведаем пра тое, што рэпрэсіі, на жаль, не спыняюцца. Таму бачыцца, што орган міграцыі, то бишь в Польшчы гэта шэф ужэнду да справ цудаземцаў, вельмі абкладзены справамі, і таму найчасцей з маіх кліентаў гэта 5-5,5 месяцаў. Трэба таксама пазначыць, што польскі орган мае афіцыйна 6 месяцаў на разгляд гэтай справы, таму прынамсі, ну, няма падставаў, каб мець нейкія прэтэнзіі, каб разглядаліся гэтыя справы хутчэй. Што ніколі не замінае, калі у вас ёсць нейкія індывідуальныя выпадкі, і заўжды можна напісаць просьбу аб тым, яе можна затытулаваць як понагляне і папрасіць аб тым, каб вам у вашым выпадку было хутчэй выдадзенае рашэнне, калі ёсць важныя прычыны. І яшчэ лайфхак для тых, хто мае менавіта патрэбу для таго, каб выехаць раней, бо часам ёсць такія патрэбы, і гэта важная індывідуальная прычына. То бишь мы не кажам пра нейкі цікавы курорт, напрыклад, з Польшчы у там на Балці, напрыклад, у Сербію, так. Тут ёсць прапанова. Прынамсі, калі ёсць такія важныя індывідуальныя прычыны, напрыклад, канферэнцыя. Напрыклад, у мяне была кліентка, якая яна мае ліцэнзію пілота, і як бы ей трэба яе прадліваць у іншай краіне, каб мець вылетаныя часы і так далей. Можна заўжды атрымаць згоду шэфа ўжэнду да справ цудаземцаў на тое, каб вам выдалі пашпарт з дэпазіту з гэтай працэдуры і каб вы маглі выязджаць па-за межы Польшчы афіцыйна, не гледзячы на тое, што яшчэ вашая справа не разглядзена. Таму як бы пацверджую, што цяпер ужо гэта 5-5,5 месяцаў. Ёсць выпадкі, калі гэта крышачку даўжэй, тады орган адміністрацыі павінен вас паведаміць у пісьмовай форме аб тым, што найчасцей яны пішуць класычную формулу з нашага кодекса адміністрацыйных працэдур, што справа яна збыт скамплікаваная, таму яны патрабуюць крышачку больш часу. Так? Таму ёсць на гэта прынамсі падстава, але тым не менш, як бы 5-5,5 месяцаў па Польшчы гэта такая апошняя самая свежая статыстыка. На жаль, але тым не менш гэта найчасцей і так хутчэй, ніж пры ўсіх іншых эканамічных тыпах, таму што на працаўнічыя, прынамсі ў Варшаве, там ці асабліва ў Вроцлаве, гэта ўвогуле краіна чудзес, асобная цудаў, гэта найчасцей ўсё ж такі даўжэй чакаецца на такі ВНЖ па эканамічных падставах. Я придумала плюсы Литвы. Короче, в Литве докладно выдадут за 4 месяца. Это докладно. То есть, когда там написали, что тебе выдадут праз 4 месяца, это будет праз 4 месяца. Так, могут писать письмо о том, что приостановлено и нечто такое, але зараз яны намагаюцца, каб гэта было ў тэрмін, што гэта тычыцца гуманітарнага ВНЖ, перш за ўсё. Гэта не пра статус уцікача, у іх то больш, як усіх статус уцікача, там больш доўгі тэрмін і так далей. А вось, што тычыцца эканамічных мігрантаў, блюкартых і так далей, яны атрымоўваюць гэта за 1,5 месяцы у Літве. Гэта нашмат хутчэй. То есть практыка такая, што зараз бывае па-рознаму, вось за 1,5 месяцы. Можа, таму што, слухайце, Літва маленькая краіна, там не так шмат людзей жыве, так і гэтак далей, але няма такой. Я сёння ўвогуле з такім настроем все крытыкаваць.
Няма такой бюракратыі, як у Польшчы. Калі адказалі, што будзе так, то будзе ў гэты срок. Так. Я яшчэ дадам пра класычныя памылкі, бо такое было першапачатковае пытанне. Як вы бачыце, мы любім пра шмат чаго яшчэ казаць, але пытанне вельмі цікавае насамрэч. Пра памылкі. Часам здараецца, і я таксама гэта разумею, не заўжды гэта з віны нейкая, а проста таму, што так склаліся абставіны. Людзі збіраюцца, напрыклад, абіраць шлях абароны ў Літве альбо ў Польшчы, але маюць візу, напрыклад, нямецкую, французскую, нават не часам, італьянскую таксама. Гэта бы і была найхутчэй, найпрасцей атрымаць. Ці гэта можа мець нейкія як бы дадатковыя consequences, последствия для такога апліканта ў працэдуры міжнароднай абароны? Так. Ці з гэтым можна працаваць? Так. Якія канsekwenцыі? Таму што у нас ёсць пагадненне Дублін-3, якое кажа аб тым, што калі ў вас няма, напрыклад, нейкіх спецыяльных падставаў, як там чальцы іншай сям'і, гэта рэдкі выпадак, які аплікуюць міжнародную абарону ці ВНЖ іншай краіны, то яно рэгулюе, якая краіна павінна разглядзець вашу справу ў міжнароднай абароне. І віза, менавіта краіна, якая выдала вам візу, з'яўляецца тым крытэрыем, па якім апрэдзяляецца ў дадзеным распараджэнні Дублін-3 тое, якая краіна павінна разглядзець дадзеную справу. Што гэта дае як эфект? Калі вы, напрыклад, аплікуеце ў Польшчы, маючы французскую візу, Польшча мае права перадаць вас у Францыю, таму што Францыя, згодна з Дублін-3, з'яўляецца краінай абавязанай разглядзець заяву. Ці гэта пазначае, што зусім няма шансоў, каб разглядзець справу ў Польшчы? Не. Але гэта права дадзенай краіны, не абавязак. Таму у практыцы магу сказаць, што з гэтым можна працаваць. Ёсць цалкам шмат пазітыўных кейсаў. У мяне, прынамсі, не было яшчэ негатыўнага, але гэта можа проста выпадак як бы тых аплікантаў, якія былі ў мяне. Магчыма, што былі самі па сабе негатыўныя кейсы. Гэта найчасцей трэк, пры якім вам трэба паказаць аб тым, што ў вас ёсць нейкая сувязь з Польшчай, якая дае падставы для таго, каб вас не перадавалі умоўна ў Францыю, ці ў Нямецчыну, ці ў Італію, там, дзе вам была выдадзена віза, а менавіта разглядзелі вашу справу ў Польшчы. Вось, таму як бы гэта, калі у вас ёсць магчымасць выбіраць візу, так, вось вы ведаеце, што вам трэба з'язджаць, і вы ведаеце, што вы хочаце, напрыклад, асесці ў Польшчу, калі ласка, па меры магчымасці не аплікуйце па візу, напрыклад, літоўскую, ці па візу французскую, так, пастарайцеся, прынамсі, атрымаць гэтую візу польскую. Нават калі што, то хаця б можна будзе таксама выказаць, што вы таксама прабавалі атрымаць гэтую візу польскую, але не атрымалася, ці былі нейкія перашкоды, але планавалі заўжды асесці ў Польшчы. Вось, калі няма такога выбару, напрыклад, ужо даўно ёсць гэтая віза, то з гэтым можна працаваць, можна таксама звярнуцца на партызанку па дапамогу, каб вам дапамаглі скласці гэтую аргументацыю, на што звярнуць увагу ў такім выпадку, каб, калі вам залежыць над тым, каб вас не перадавалі да іншай краіны, і каб Польшча менавіта альбо, адпаведна, Літва была краінай, якая абавязана разглядзець вашу заяву, в залежнасці ад таго, якую краіну вы збіраеце. Вось. Ці ёсць яшчэ пытанне? Тады у меня такое на завершение пытанне, просьба, может быть, ці маглі б вы сфармуляваць такі чек-ліст з некалькіх пунктаў, на вашу думку, як пазбегнуць памылак, як зрабіць, каб з легалізацыяй ўсё было добра, чётка і хутка. Можа быць, куды звяртацца, што глядзець, што чытаць, ну, каб ужо людзі з трансляцыі, нашы гледачы таксама маглі занатаваць сабе. Я пачну, так? Так, 3 пункта. Звярніцесь да юрыста. Пункт 2. Звярніцесь да юрыста. Пункт 3. Звярніцесь да юрыста. Калі вы не ведаеце, куды, то звярніцесь да партызанкі альбо да Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека. Мы вам падкажам, дапаможам і гэтак далей. Няма такога чек-ліста, ну, з майго пункту гледжання, які бы дапамог
пазбегнуць нейкіх памылак, таму што зараз розная сітуэйшн у Літве і ў Польшчы, як будзе далей, мы не ведаем, таму звярніцесь да сапраўднага юрыста. Дзякуй вялікі. Я, можа, толькі дадам. Абсолютно падтрымліваю усе гэтыя 3 асноўныя моманты. Так, звяртайцеся па дапамогу, перш за ўсё. Другое, памятайце, калі ласка, што калі у вас насамрэч і ўвогуле, нават калі у вас ёсць прафесійны прадстаўнік, напрыклад, адвакат, вы вядзіце справу праз адваката, я не кажу пра легалізацыйныя фірмы. Гэта, памятайце, гэта не адвакаты. Так? Гэта проста пасрэднікі, якія валодаюць польскай мовай і умеюць запоўніць фармуляр. Так? Памятайце, што перш за ўсё ваш поспех у вашых руках таксама, бо нават сам адвакат можа часам не ведаць нейкіх дэталёў справы, калі вы яму пра гэта не распавядзеце. Але што самае важнае, самае галоўнае, на жаль, да мяне трапляюць выпадкі, калі пасярэднікі, якія маюць афіцыйна статус прадстаўніка у даверанай асобы ў адміністрацыйным працэсе, дапускаюць памылкі, не адбіраюць пошту, аб чым найчасцей асоба, калі ўжо да мяне яна тэлефануе, гэта ўжо найчасцей даўно прайшоў час на тое, каб падаць абскарджанне рашэння, а рашэнне было негатыўным. Аб чым альбо не паведаміў гэты прадстаўнік, а калі орган ведае, што у вас вось ёсць афіцыйны прадстаўнік, ён толькі яму дасылае гэтую карэспандэнцыю, то бок ён не паведаміў, альбо ён не адабраў гэтай карэспандэнцыі, таму яна таксама лічыцца, што праз, напрыклад, калі з пошты ніхто не адбярэ, то праз 14 дзён яна лічыцца як эфектыўна ўжо ўручана старане, нібыццам у рукі, і вы ўжо з ёй азнаёміліся. І ў мяне былі выпадкі, калі людзі праз 6 месяцаў ад атрымання такой рашэння на рукі прадстаўніка тэлефануюць і пытаюць, ці з гэтым нешта можна зрабіць. На жаль, памятайце пра тое, што якой бы не быў бы цудоўны юрыст, так як з лекарам, калі збыт позна вы звяртаецеся па дапамогу, ўжо можа быць збыт позна. Таму лепш загадзя прадумаць усе рэчы, спытацца, падумаць пра тое, ці вы давяраеце гэтай фірме. Чула таксама пра выпадкі таго, што і не раю па такія паслугі звяртацца, фікцыйнага працаўладкавання ў легалізацыйных фірмаў. І вось па адной вядзецца, прынамсі, такую звесткі я атрымала па тэлефоне, кантроль усіх 180 сотруднікаў, якія былі працаўладкаваны ў гэтай фірме, з якіх 180, з якіх толькі на 70, прынамсі, з таго, што мне распавялі, плаціліся ЗУСы і падаткі. Справа пайшла, канешне ж, у АБВУ і так далей. І гэта, кажу вам шчыра, гэта праблема не толькі гэтай фірмы, не толькі дырэктара гэтай фірмы. Гэта яшчэ і праблема тых усіх людзей, якія менавіта такім чынам спрабаваліся легалізавацца, бо памятайце, што ў адміністрацыйным працэсе вы таксама падпісваеце бумагу аб тым, што вы усе звесткі, якія вы падаеце, што яны з'яўляюцца праўдзівымі пад так званым, па-польску гэта называецца рыгорам, крымінальнай адказнасці. Так? Таму, калі ласка, нават калі вы збіраеце там пасрэднікаў і так далей, будьце вельмі уважлівымі. Так, я не кажу, што гэтымі услугамі не трэба карыстацца ні ў коім выпадку. Тым не менш, гэта зусім іншы спектр патэнцыйнай адказнасці, таму што гэта не адвакаты, яны не маюць таксама убезпечэння страхоўкі, яны не маюць кодексу этыкі, і яны таксама могуць менавіта сабе пазволіць на такія рэчы, бо у адваката гэта фактычна была б дысцыплінарка на 100%, нават да патэнцыйнага пазбаўлення ліцэнзіі. То бишь да таго, на што чалавек цяжка працаваў там мінімум у Польшчы 8 год з усімі экзаменамі і так далей. А ў дадзеным выпадку такога няма. Вось таму я хацела, карыстаючыся такой менавіта нагодай, вось на гэта звярнуць увагу. Калі ласка, будьце уважлівымі. Бачу, што моя сяброўка таксама яшчэ мае нейкі лайфхак, таму перадае мікрафон. Так, ёсць такія 3 парады звяртацца да юрыста, і будзе 4. Ніколі не трэба хлусіць свайму юрысту, таму што трэба распавядаць усё, што тычыцца вашага кейсу. Пусть гэта будзе нешта непрыгожае,
Ну, то есть за што вам будзе сорамна і гэтак далей. Але трэба гэта все распавесці, каб юрыст вам змог дапамагчы. Вось, таму што ёсць такія кейсы, калі не распавядаюць, што там звярталіся, напрыклад, з нейкімі дакументамі ў міграцыйную службу, напрыклад, Літвы, потым не кажуць, што ў них была адмова, прыходзяць, нам трэба гуманітарнае ВНЖ, гуманітарная віза і гэтак далей, а потым, калі ты прыходзіш уже в міграцыйную службу, яны тобі кажуць, так мы ж адмовілі ўжо. І ты такой, как бы, ну, карацей. Калі вы жадаеце, каб вам дапамаглі, шчырасць і толькі шчырасць. Дзякуй вялікі. Так, памятайце, што прадстаўнік это перш за ўсё павінен быць вашым сябрам. Найлепшым сябрам. Вось, таму як бы так. Памятайце, дзе таксама можна атрымаць дапамогу. Беларуская асацыяцыя правоў чалавека, партызанка. Вось, звяртайцеся і маю надзею, што таксама ў вашай справе будзем мець магчымасць вам дапамагчы. Вось. Жыве Беларусь. Давайте подякуем нашим выступоўцам. І слава Украіне, канешне. Дзякую всім, што былі з намі. Графік наступных дыскусій можна паглядзець на уваходзе ў палатку і да сустрэч.